і на выступ даецца 7 хвілін. Таксама, як заўсёды, у нас будзе блок адказаў і пытанняў ад нашых дэлегатаў і дэлегатак. Можна будзе падняць руку, калі ласка, як заўсёды, для таго, каб выступіць, націсніце рэакцыю ў выглядзе паднятай рукі, і вы зможаце задаць сваё пытанне пасля таго, як назавеце сябе і сваю фракцыю. Таму, калі ні ў кога няма пытанняў па парадку дня, мы пачынаем з першага пытання. Калі ласка, Юрай Згубарэвіч, каманда «Латушкі і рух за свабоду», прэзентацыя камісіі Каардынацыйнай рады па рэформах. Калі ласка, Юрый. Дзень добры, шановныя калегі. Па камісіі, напэўна, пачну з такого абгрунтавання неабходнасці яе стварэння. Скажу адразу, што ідэя стварэння камісіі па рэформах выспявала досыць даўно, яшчэ ў Каардынацыйнай радзе папярэдняга склікання і нават з першага склікання была дыскусія, што адным з магістральных накірункаў дзейнасці Каардынацыйнай рады мусіць быць выпрацоўка і ўзгаднення супольных падыходаў да рэфармавання ў будучай дэмакратычнай Беларусі. Не атрымалася это ў папярэдніх скліканнях стварыць такую камісію з шэрагу прычынаў. Скажем, могу спаслацца на тое, што тыя фракцыі, якія прадстаўлялі большасць у папярэдніх скліканнях, напэўна, яны палічылі немэтазгодным. Аднак на сваё ўласнае перакананне я лічу, што якраз такі для Каардынацыйнай рады, які прадстаўляе у гэтым трэцім скліканні абсалютна розныя палітычныя плыні, якія прайшлі праз выбары, это можа быць адным з асноўных прадметаў дзейнасці. Так, рэформа – это тое, што робіцца на будучыню, праекты рэформаў. Это не тое, што можа змяніць сітуацыю тут і зараз, але калі мы прыйдзем да гэтай будучыні, і я ўпэўнены, як, напэўна, і ўсе вы, што это адбудзецца рана ці позна, Беларусь стане дэмакратычнай, мы апынемся в сітуацыі, калі мы будзем непадрыхтаваныя, мы проста змарнуем час на доўгія дыскусіі, на спрэчкі, і пасля мы рызыкуем страціць той здабытак, які, можа, выпадае на долю не кожнага пакалення. Мець магчымасць будаваць сапраўды дэмакратычную і свабодную краіну. Тут нават так мадэлюючы трошки сітуацыю, я бачу, што будучы дэмакратычна абраны парламент Беларусі, які будзе складацца з прадстаўнікоў, хацелось бы і тых палітычных сілаў, хто зараз на слыху і актыўна ў беларускай палітыцы, але таксама ўпэўнены, што знойдуцца абсалютна і новыя плыні, якія знойдуць сваю падтрымку ў грамадстве. Ён можа захраснуць у дыскусіях і спрэчках адносна шляхоў рэфармавання Беларусі. Так, это карысна, гэта спрэчкі заўсёды карысна, дыскусіі карысна, але лепш іх аднесці на больш ранні перыяд, займацца імі зараз, чым пасля губляць час, калі ўжо трэба будзе пераходзіць непасрэдна да ажыццяўлення рэформаў. Ось такое абгрунтаванне і такая асноўная ідэя, якая кладзецца ў аснову стварэння камісіі. Што тычыцца прадмета дзейнасці, тут мы прапануем працаваць у трох асноўных накірунках. Першы з іх, як ужо было сказана, это праекты рэформаў. На сёння ёсць напрацоўкі розных палітычных групаў. Тут можна сказаць і пра традыцыйныя палітычныя партыі, якія ў Беларусі дзесяткі гадоў існавалі і былі ліквідаваны в перыяд 22-23, по-моему, года. Таксама тут ёсць напрацоўкі розных экспертных групаў, якія не звязаныя наўпрост з палітычнымі сіламі, але маюць сваё бачанне. Ёсць пэўныя дыскусійныя пляцоўкі, як тая ж самая міжпартыйная пляцоўка, якая існуе ўжо некалькі гадоў, яшчэ до 2020 года, дзе партыі прыходзяць да згоды па праектах рэформаў, але Каардынацыйная рада ў этом ніяк не задзейнічана. Тут новая абсалютна сітуацыя, новая плынь палітычная, якая з'явілася пасля 2020 года. Я перакананы, што яна таксама павінна браць у гэтым удзел. Праекты рэформаў абсалютна ў розных сферах. Тут можна пачаць ад той жа новай канстытуцыі Беларусі, стварэннем якой займаўся, курыраваў Анатоль Лябедзька, да канкрэтных законапраектаў па мясцоваму самакіраванню. Там велізарная праца была прароблена экспертамі і
Ёсць не толькі канцэпцыя, ёсць канкрэтны законапраект, які ўжо праходзіць міжнародную экспертызу, ёсць таксама канцэпцыя тэрытарыяльна-адміністрацыйнай рэформы і гэтак далей. Закон ад міліцыі, паліцыі зараз рыхтуецца па нацыянальнай сістэме правасуддзя, па функцыянаванню парламента, па медыцыне, адукацыі. Тут экспертныя групы ўжо дзесятак гадоў ці болей нават працуюць. Все гэта ёсць. Координаційная рада може стати той пляцоўкай, дзе это будзе абмяркоўвацца, будуць выказвацца рэкамендацыі, прапановы экспертным групам, і я перакананы, ў нейкіх момантах мы можам нават прыйсці да зацвярджэння тых працаў, якія на добрым узроўні падрыхтаваны. Другі накірунак – это праца над стратэгіямі пераходнага перыяда. Тут ізноў-такі прадстаўнікі камісіі павінны браць у гэтым удзел і быць, скажем, руками і вачыма координацыйнай рады, калі такія праводзяцца абмеркаванні, каб мы мелі сваіх людзей, якія ў гэтым удзельнічаюць на сістэмнай аснове і таксама даносяць вынікі да координацыйнай рады. І трэці накірунак непасрэдна, якім я займаюся, это падрыхтоўка кадравага рэзерва, бо тут патрэбна нам не толькі тэорыя пра то, як і што можа адбывацца, ці ў якім накірунку будзе рухацца Беларусь, але тыя людзі, якія будуць займацца непасрэдна рэалізацыяй рэформаў. Тут удзел координацыйнай рады таксама у дапамозе фармавання стратэгіі адносна падрыхтоўкі кадраў, кіруючых кадраў для новай Беларусі. Гэта все патрэбна. 3 такіх базавых накірунка па людзях, якія ўжо зараз выказалі жаданне прымаць удзел у камісіі. Ёсць прадстаўнікі 4 фракцый, акрамя фракцыі каманда Латушкі і Рух за свабоду, якую я прадстаўляю, таксама еўрапейскі выбар вылучыў сваіх прадстаўнікоў, хопіць баяцца і моладзевы наступ. То есть неабходны мінімум ёсць, але ёсць прапанова таксама ўсім актыўна прымаць удзел у працы камісіі, і калі ёсць жадаючыя, конечно, з задавальненнем будзем бачыць іх у складзе самой камісіі. І, напэўна, час мой уже выбегае. Апошняе скажу по форме працы. Это правядзенне рознага кшталту абмеркавання ў форме круглых сталоў, канферэнцый, слуханняў і накіравання экспертаў у канкрэтныя працоўныя групы для працы над тымі праектамі рэформаў, пра якія было заяўлена. Дзякуй за вашу увагу. Дзякуй вялікі, Юрась, за прэзентацыю, за слушную прапанову, за ініцыятыву. Калі ласка, у нас першае пытанне ад спадарыні Таццяны Мартынавай. Витанечки, я надеюсь, что у меня нет света, поэтому, я думаю, что все равно как-то справимся, пока вышки не сели. Юрась, у меня вот такой вопрос важный. Как бы понятно, что эта комиссия очень нужна и важна. У меня вопрос, как мы будем доносить до белорусов внутри страны, чтобы они каким-то образом могли принимать в этом участие. Потому что, с одной стороны, это для них опасно, мы это понимаем, да, с другой стороны, нам нужна инсайдерская информация о положении дел сегодня, каково оно, да, условно, что мы будем делать с 300 предприятиями, которые сегодня работают на ВПК России. И вообще, как это видится изнутри страны. Вот этот вот коннект с белорусами внутри страны, каким образом он будет осуществляться, как вы это видите? Дзякуй вялікі, вельмі добрае пытанне. Насамрэч, калі праца над такімі важнымі задачамі будзе знаходзіцца ў руках выключна экспертаў без зваротнай сувязі, то эксперты рызыкуюць зайсці кудысьці не туды. Аднак ізноў-такі чакаць шырокага максімальнага ўдзелу беларускіх грамадзян у падобных працы над падобнымі задачамі таксама не выпадае, бо ўсё ж такі это экспертны ўзровень, і тут трэба знаходзіць залатую сердцавіну, якая можа быць форма ўзаемадзеяння, па-першае, праз прыцягненне спецыялістаў з тых сфераў, над рэформам якіх мы працуем. Скажам, калі мы бралі рэформу мясцовага самакіравання, мы выходзілі, і тут ужо вельмі в дапамогу был той же самы кадравы рэзерв, выходзілі на людзей, якія раней былі альбо дэпутатамі мясцовых саветаў, альбо працавалі ў выканкамах. У нас самакіравання, в прынцыпе, 30 гадоў няма ў Беларусі, але разуменне, якія задачы ёсць на месцах перад уладай, у гэтых людзей ёсць. То же самое закон об полиции, спрабуем притягивать людей с этой сферы. Калі говорим про
медыцыну альбо адукацыю, тоже сацыяльныя нашы накірункі. Тут таксама велізарная колькасць спецыялістаў, якія адпрацавалі ў адпаведных сферах, іх можна прыцягваць. Вось гэта такі базіс. А як выйсці на больш шырокае кола? Ну, хіба што праз правядзенне слуханняў, дыскусій, альбо, можа быць, галасаванняў за тое ці іншае палажэнне. Тут людзі вельмі цяжка зараз уцягваюцца, это ўжо далёка не 20-й год, але тым не менш, калі тэма, якая вострая закранае інтарэсы людзей, ну, умоўна кажам, той жа медыцыне, калі будзе прапанова перайсці цалкам на платную альбо страхавую, конечно, люди неяк на это адрэагуюць. Тут уже наша задача абрунтаваць, чаму тое, што прапановваюць эксперты, яно будзе больш карысна, чым тое, што сёння рэалізуе рэжым Лукашэнкі. Дякую, Юрай, за адказ. Калі ласка, наступнае пытанне было у Александры. Александра Мамаева, Европейский выбор. Мне такое, нават, може, не пытанне, а прапанова наконт формы, у якой праводзіць такія слуханні, каб яны былі цікавыя, каб можна было пачуць меркаванне беларусаў, якія гэта глядзяць. Ёсць, напрыклад, фармат оксфордскіх дэбатаў, калі ёсць дзве каманды, адна ўрад, другая апазіцыя. Урад, напрыклад, прапануе нейкі закон, да, апозіцыя можа супраць яго выступаць. Кожнаму 4 чалавекі, фармалізаваныя ролі, кейсы, дэфініцыі, каб мы адразу было такое разуменне, аб чым ідзе гаворка, нейкія, там, што мы акрэсліваем толькі там Беларусь, напрыклад, да, толькі там сучасную Беларусь, там, будучую Беларусь. І далей ідзе, зноў жа, у кожнага ёсць свае ролі, ёсць аргументы, ёсць контраргументы, ёсць падсумаванне. Я думаю, што на такія дэбаты можна было б запрашаць не толькі чальцоў Коордынацыйнай рады, але яшчэ і вонкавых экспертаў, каб яны таксама ўключаліся ў каманду, там 4 чалавекі звычайна. І вось яны выступаюць адзін за адным, і потым пасля гэтага можна рабіць галасаванне, то есть якая каманда перамагла, умоўна кажучы, ці прынятае гэта рашэнне ці не. Гэта такія правядзенне дэбатаў, гэта можа быць там і іншая форма, але да, гэта тое, чым, напрыклад, я займалася. Мне падаецца, што для абмеркавання вось такіх, не ведаю, праектаў, да, можа быць вось такая форма, яна і добра глядзіцца, то есть гэта так можа выглядаць як шоу, і можна праводзіць галасаванне, і адразу нейкія вось пытанні могуць. Дякую вялікі. Абавязкова будзем улічваць. І таксама дзякуй за вашу ініцыятыву ўвайсці ў склад камісіі. Я думаю, што пасля яе фармавання будзем таксама далучаць. Дзякуй вялікі. Я таксама бачу вялікі патэнцыял у гэтай сінергіі. Вельмі радая, што еўрапейскія выбары, які і ў сваёй праграме таксама казаў аб тым, што вось менавіта слуханні і узгадненне дакументаў, якія ўжо існуюць, важных дакументаў для новай Беларусі, гэта таксама частка вось гэтай праграмы ў Коордынацыйнай радзе. Таму я вельмі радая, што нашы фракцыі разам будуць над гэтым працаваць, і таксама хацелася б, каб і іншыя фракцыі далучаліся да гэтай камісіі. Калі ласка, наступнае пытанне у Стасі. Калі ласка. Дзякуй вялікі. Мэты і задачы гэтай камісіі цалкам супадаюць з праграмным пунктам, які быў еўрапейскага выбара падчас выбараў. Таму, канешне, у нас вялікая частка спісу хоча далучыцца да камісіі і удзельнічаць. Мне пытанне, як будзе размяжоўвацца адказнасць паміж камісіямі, таму што не толькі камісія па рэформах заяўляла пры фармаванні аб тым, што яны будуць рыхтаваць рэформы. І таксама, мне здаецца, і ў камісіі па адукацыі быў намер стварэння рэформы адукацыйнай, і слуханні праводзілі год таму, і ў гэтым годзе хацелі паўтарыць і пашырыць. Тут пытанне, як так зрабіць, каб у нас не было паміж камісіямі канкурэнцыі, а каб мы супрацоўнічалі і адзін аднаму не заміналі і дзяліліся экспертызай, і ўсё гэта працавала. Хаця з іншага боку адразу падкрэслю, што тое, што ёсць асобнае кола людзей, якія гатовы адразу заменеджерыць усе працэсы і кантакты з экспертамі і арганізацыю слуханняў, гэта супер.
Дякую вялікі. Тут яшчэ напярэдадні, калі была прэзентацыя камісіі на нарадзе фракцыі, узнікла пытанне пра тое, што ці это не ёсць там чарговая трэцяя прававая камісія, бо, наколькі памятаеце, былі створаны, ну, прынамсі, задэклараваныя дзве камісіі па прававых пытаннях. Адна, ну, тут розніца ёсць, канешне ж, бо адна па ўнутраных, унутры каардынацыйнай рады, а другая па пытаннях, якія зараз непасрэдна ўплываюць на жыццё беларусаў як у краіне, так і за мяжой. І наша камісія, ну, не з'яўляецца ў такім прямым сэнсе правовой камісіі. Яна займаецца падрыхтоўкай рэформаў, якія звязаны хутчэй з будучай, бачаннем будучай Беларусі. Што тычыцца размежавання сферы адказнасці, канешне, вельмі добра, калі па пэўным накірунку ўжо ствараецца свая камісія, якая будзе дэтальна прапрацоўваць гэта. І, як я ўжо казаў, па той жа сферы адукацыі, это праца ўжо, якая доўжыцца, ну, дзесятак ці больш гадоў. І там рэальна ёсць сур'ёзныя напрацоўкі. Ну, мы можам взяць іншыя, якія таксама былі агучаны, тая ж паліцыя, альбо сістэма правасуддзя, альбо медыцына, альбо самакіраванне, і, ну, процьма розных. І тут на кожны накірунак не мае сэнсу ствараць асобную камісію. Экспертнага патэнцыяла каардынацыйнай рады, на жаль, на это не хопіць. Таму для нашай камісіі я бачу ролю такой ось каардынацыі па ўсіх накірунках, але, канешне ж, калі будуць напрацоўкі і прапановы, ініцыятывы ад профільнай камісіі той жа адукацыі, то мы будзем рады падключыцца да супольнай працы, арганізацыйна падключыцца для правядзення нейкіх мерапрыемств. Дзякую. Я бачу, што хоча адрэагаваць альбо задаць пытанне спадар Андрэй. Наша справа, калі ласка. Так, коллеги, пробачьте, я не могу сегодня за видео. Ну, по-перше, я хотел бы цалком погодиться с Юрасем адносно необходимости створения такой комиссии. Это сапраўды істотна. И тут я в якости аргументов яшчэ датычыў тое, что распрацоўка рэформаў патрабуе такой вось часу и спокою, и таких часу таксама на стварэнне кансенсуса больш-менш у экспертнай і супольнасці, а таксама у тых, хто можа быць палітычным актарам у будучыні, то бок тыя, хто ўсё ж такі маюць такую прэтэнзію на тое, каб прасоўваць тыя ці іншыя бачанні рэформаў на палітычным узроўні, быць палітычнымі актарамі. Вот гэта ўсё вельмі істотна. У гэтым сэнсе сапраўды наша пляцоўка, я менавіта для гэтага, ну, і прадугледжана. Каардынацыйная рада як тое месца, дзе мы можам все гэта рабіць. Таму я, па-перш, хацеў бы, ну, падзякаваць нават Юрасу за гэтую ідэю, за працоўную камісію. Але другое, што мне бачыцца вельмі істотным, гэта як будзе створаны функцыянал самой гэтай камісіі. Вось сапраўды, калі мы кажам, што камісія будзе такім медыятарам, ну, напрыклад, што тычыцца менавіта адукацыйных праектаў, мы там зараз рыхтуем такія канцэпцыі рэформаў, сістэма адукацыі, нават дзве такія канцэпцыі, адна група Светланы Мацкевіч, другая моя. І для нас вельмі істотна было б, каб сапраўды гэта былі такія слуханні, дзе былі, напрыклад, можно было пригласить знешних экспертов, ну, знутры координацыйнай рады, потому что, ну, мы один одного, значит, и так тут ведаем, и у нас тут не так шмат, значит, людей у координацыйнай раде сапраўды. А вось калі б можна было приглашать знешних экспертов, якія могли б выступить с такой вось. И сам, гэта першае, другое, сапраўды вось гэта зваротная сувязь, каналы зваротнай сувязі, каб яны ўсё ж таки існавалі і былі рэакцыі не толькі на шоу, дэбаты, гэта заўжды шоу, прабачце, але істотна, каб былі вось такія змястоўныя рэакцыі з боку грамадзянаў, з боку іншых людзей, якія там індывідуальныя эксперты, якіх мы не ведаем, напрыклад, но якіх ёсць бачанне. Яны таксама могуць мець сэнс. Вось гэта, мне падаецца, вельмі істотна, функцыянал, каб гэта было не такая ситуация, калі там камісія будзе рэкрутызаваць з нашага школу тых, хто будзе нас же і оценивать ці неяк так вось з нами, значит, вступать у дискуссии.
Вось гэта вельмі істотна, каб такая працэдурны момант быў зроблены так, каб гэта было эфектыўна і прадуктыўна і істотна для фарміравання вось гэтых кансэнсусаў. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Я думаю, што спадар Юрась увогуле цалкам згодны з гэтымі слушнымі заўвагамі і парадамі. Дзякуй вялікі, бачу лайкі ад віцэ-спікеркі. І наступнае пытанне ў нас ад спадарыні Александры. Калі ласка. Так, хацелася яшчэ запытацца, як вы бачыце супрацу камісіі па рэформах з міжнароднай камісіяй? Ці могла б міжнародная камісія неяк там дапамагаць прасоўваць гэта на міжнароднай арэне, там, не ведаю, дапамагаць арганізоўваць экспертную ацэнку, напрыклад, прасіць об гэтым радыёгрупу? Так, натуральна, і тут все пералічана, і тут супраца можа быць дастаткова шчыльнай, таму што якраз такі ёсць запатрабаванасць у знешняй экспертызе для тых канцэптаў на рэформ, нават не канцэптаў ужо, некаторыя рэчы ў нас ёсць выглядзе законапраектаў. У нас, я кажу, таму што сам прымаю ўдзел у міжпартыйнай пляцоўцы, там дастаткова вялікія ёсць напрацоўкі. І калі ёсць гатовы законапраект, то патрабуецца і міжнародная і прававая экспертыза, і экспертная ацэнка ад людзей, якія занятыя непасрэдна ў гэтай сферы, ад навуковых колаў. То есть тут камунікацыя паміж намі, я спадзяюсь, будзе вельмі шчыльная. Ну і прэзентацыя беларускіх напрацовак. Нам ёсць чым пахваліцца, і на розных міжнародных пляцоўках мы маглі бы казаць, што так, мы падрыхтаваныя ўжо да зменаў Беларусі. Можа быць, не ва ўсіх сферах мы падрыхтаваныя, але мы ў гэтым працэсе, і ёсць што паказаць, мы зрабілі істотны крок наперад. Таму тут ваша дапамога будзе істотнай. Дзякуй вялікі, Юрась. І я бачу, што мы разам са Стасей аднолькава ківаем галавой, таму што мы кажам, так, гэта тое, аб чым мы таксама раіліся паміж сабой, што гэта вельмі важна. І у мяне такое тэхнічнае пытанне, калі ні ў кога я не бачу рукі. Напярэдадні нашай стратэгічнай сесіі каардынацыйнай рады хачу запытацца, ці ёсць ужо дакладны спіс найбольш важных пытанняў, дакументаў, якія плануецца прапанаваць для абмеркавання і слуханняў у каардынацыйнай радзе ў бліжэйшы час, паўгады і год, каб мы маглі гэта дабавіць у каляндар. Дзякуй. Дзякуй, яны ў рознай ступені падрыхтоўкі, таму фактычна па кожнай тэме можна ўжо праводзіць пэўныя мерапрыемствы, только не ўзровень мерапрыемства, фармат, можа быць, мерапрыемства будзе абсалютна розны, бо па некаторых это знаёмства з канцэпцыямі, па некаторых это ўжо абмеркаванне канкрэтных законапраектаў, якія знаходзяцца в фінальнай стадыі. Таму тут спіс тэмаў, я спадзяюсь, што змагу прэзентаваць разам з іх аўтарамі на нашем мерапрыемстве каардынацыйнай рады, на стратэгічнае планаванне, і там ужо зацвердзім. Дзякуй вялікі. Бачыла руку ад Стасі, калі ласка. Да, я хацела тут скарыстацца магчымасцю нагадаць, што на сайце офіса Святланы Ціханаўскай размешчаны і таксама праекты канцэпцыі розныя, можна паглядзець, яны ўсе ў агульным доступе. Ну і, канешне, я думаю, што ў першую чаргу пачынаць трэба будзе ад Канстытуцыі. Так, згодная. Дзякуй вялікі. Да Юрася, можа быць, у кагосьці яшчэ ёсць пытанні, заўвагі, калі ласка. Не бачу рэакцый больш, таму дзякуй вялікі, Юрась. У мяне вельмі пазітыўнае такое хваляванне наконт гэтай камісіі, наконт вашай працы, нашай сумеснай працы. Я спадзяюся, што з працай камісіі па рэформах мы будзем яшчэ бліжэй да звання протапарламента, і ўжо ў новай Беларусі ў нас мы будзем падрыхтаваныя да таго, каб ўжо мець вось гэтую базу, на якой мы будзем будаваць насамрэч дэмакратычнае свабоднае грамадства. Дзякуй вялікі. Тады мы пераходзім да наступнага пытання нашага парадку дня. Гэта рыштунак плана перамога, і я аддаю слова спадару Александру Клачко, блок «Воля», калі ласка. Вітаю, шановныя калегі і тыя беларусы, хто нас далучыўся да прагляду нашага паседжання. Пераходжу да справы. Наколькі вы ведаеце, у СМІ падалі інфармацыю пра тое, што Александр Азараў распрадае рыштунак плана перамога.
Вось, і з гэтай нагоды я хачу унесці свае прапановы і выказаць сваё бачанне на гэты конт. Я, як кіраўнік камісіі па нацыянальнай бяспецы, планаваў на бліжэйшым паседжанні, якое будзе на гэтым тыдні нашай камісіі, падняць пытанне перадачы рыштунка плана перамогі іншым беларускім структурам, якія маюць патрэбу ў ім. На жаль, журналісты аперадзілі мяне ў гэтым накірунку. Вось, і таму працуем тады ўжо ў публічнай прасторы, як яно ёсць. Для плана перамога на данаты беларусаў быў закуплены пэўны рыштунак. Поўны перачань, безумоўна, я лічу, што трэба запатрабаваць у Александра Азарова. Большая частка гэтага перачня ёсць у маім распараджэнні. Вось, я не буду яго зараз публічыць па пэўным прычынам. Скажу толькі, што там даволі вялікая колькасць сродкаў сувязі, вось, якія могуць спатрэбіцца і зараз патрэбны вайсковым падраздзяленням беларусаў ва ўкраіне і парамілітарным суполкам і арганізацыям беларусаў, у тым ліку за межамі ўкраіны. Вось. Таму, па-першае, вось тое, што адбываецца, на мою думку, гэта падрывае чарговы раз давер да дэмакратычных сіл Беларусі, у структуру якіх уваходзіў Александр Азараў у той ці іншы час. Гэтыя дзеянні, на мой погляд, недапушчальныя, і зараз ідзе пытанне, падкрэслю, паўтаруся, пра давер да дэм-сіл і пра тое, як мы гатовы адрэагаваць на падобныя дзеянні. Да? Беларусы скідваліся на матэрыялы, на рыштунак, накіраваны які патрэбен для супраціву. Вось, зараз гэты рыштунак проста распрадаецца замест таго, каб далей выконваць сваю ролю. Вось. У мяне на гэты конт ёсць прапанова. Калі мяне падтрымаюць іншыя дэлегаты Каэрцэнай рады, звярнуцца пісьмова да аб'яднанага пераходнага кабінета, да офіса Святланы Ціхановскай з прапановай звярнуцца, правесці перамовы з Александром Азаровым наконт прадастаўлення прадстаўніку аб'яднанага пераходнага кабінета па абароне і нацбяспецы поўнага спісу гэтага рыштунка, які прадугледжваўся для плана перамога. Гэта першы момант. І другі момант – гэта перадача гэтага рыштунка, альбо таго, што ад яго засталося, прадстаўніку па нацбяспецы і абароне Вадзіму Кабанчуку, для таго, каб ён далей размеркаваў яго паміж тымі беларускімі арганізацыямі, якія запатрабаваны ў гэтым рыштунку. А тое, што яны запатрабаваны ў ім, гэта безумоўна. Я скончыў. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Александр. Калі ласка, у нас першае пытанне ад гаспадарыні Стасі. Дзякуй, Александр. У мяне удакладняючае пытанне. Ці хтосьці спрабаваў скантактавацца ўжо з Александром Азаровым? Ці вядома, што гэты рыштунак быў закуплены менавіта з данатаў? І ці не лічыцца ён на балансе фонда PayPal? Я лічу, што зараз я адкажу вам словамі, не располагаючы канкрэтнымі фактамі на руках. Гэта інфармацыя, якая ёсць з маіх крыніц, я адкажу спачатку так. Але, безумоўна, дакладна на гэта пытанне зможа адказаць сам Александр Азаров і прадаставіць пацверджваючыя дакументы альбо дакументы, якія абвяргаюць мае словы. Гэты рыштунак, па моей інфармацыі, набываўся на данаты беларусаў. Наколькі я ведаю, ён не знаходзіцца на балансе фундацыі Александра Азарова. Вось. І ён прызначаўся для дзеянняў на момант рэалізацыі плана перамога. А хтосьці з ім спрабаваў ужо размаўляць? Я пакуль не буду на гэта пытанне адказваць. Спрабавалі, але, наколькі я разумею, пакуль канкрэтных вынікаў няма. Зварот да офіса і кабінета ідзе з разлікам на то, што з імі атрымаецца гэтая размова, бо з тымі, хто размаўляў, не атрымалася.
Я думаю, што гэта важнае пытанне, да, і што нам, па-першае, трэба самім выпрацаваць наша стаўленне да гэтага пытання. Бо я думаю, што магчыма ёсць тыя, хто не падтрымаюць мяне ў гэтым моманце. Вось, і калі мы гэта выпрацуем, вось гэтым зваротам мы звернемся і ўжо запатрабуем вось тыя рэчы, якія я агучыў. Першы пункт, другі пункт. Дякую, Александр. Спадар Владимир, калі ласка. Я прошу прощения, не могу включить изображение, нужно перезагружать компьютер. На это уйдет время. У меня такой вопрос. Я думаю, не только я, но и многие другие тоже не знают никаких подробностей. И вот так вот в темную, впустую рассуждать о чем-то я вот не представляю, как это можно. Может лучше это закрытым заседание сделать, но чтобы мы хоть знали, что происходит. Я не знаю. Ваше пытанне гэта аб сэнсе таго, што ўвогуле адбылося, так? Бо вы не ў Конечно. курсе справы. Конечно. Так, можа быць, насамрэч пользоваться не да. ўсе тут разумеюць, што адбылося, таму можа, Александр, калі гэта зручна, можна пару слоў сказаць аб тым, аб чым мы зараз тут размаўляем, для тых, хто не ў тэме. Я слухами пользоваться не хочу, как и другие, наверное. Так, я адказу на пытанне, да? Угу. Ну, здаецца, я ўжо агучыў, я магу проста паўтарыць гэтыя моманты. Ёсць рыштунак для плана перамоги. Там розныя намінаванні пазіцый, вось, розных прадметаў. Гэты рыштунак быў закуплены для плана перамога за кошт донатаў беларусаў. І зараз, пасля таго, як план перамога за амбіцыі умоўна там аднаго чалавека быў знішчаны фактычна канчаткова, да, гэты рыштунак, ён прадаецца на польскіх сайтах, ну, просто распрадаецца. Якім чынам, гэта ўжо другое пытанне. Замест таго, каб выкарыстоўвацца па назначэнню. А назначэнне ў яго, запатрабаванне ў яго, безумоўна, ёсць. Гэта, паўтаруся, вайсковыя падраздзяленні ва ўкраіне і парламентарныя суполкі беларусаў і іншыя арганізацыі парламентарныя па-за межамі Украіны. Спадар Владимир, ці гэта ёсць адказ на ваше пытанне? Нет, это не ответ, и в таком виде рассматривать вопрос, наверное, не годится. Я понятия не имею, что происходит. Я думаю, и многие другие тоже. Я думаю, што можна будзе гэта далей абмеркаваць у нашых чатах агульных. Калі у вас ёсць нейкія канкрэтныя пытанні, то вы можаце іх задаць потым, таму што я не чую канкрэтнага пытання зараз ад вас. У чым менавіта ваше пытанне? Якія дэталі вам Это вы патрабуюцца? меня имеете в виду? Так, я просто не разумею пытання. Я не могу змадыраваць зараз дыскусію, тому что я не разумею пытання. Также не рассматривается, что-то продается, что-то где-то продается, что продается, где продается, на какую сумму. Ну, это же элементарно. Добре, дякую вялікі. Александр, може, ще адреагуєте, і тоді у нас наступне питання. Радыёстанцыі, спутнікавыя тэлефоны, медычныя сродкі, сродкі сувязі, як я ўжо казаў, агучваў. Ну, я не магу цалкам прыводзіць тут колькасць публічна і найменаванне пазіцыі. Добре, дякую. Зараз вось і ў чаце пішуць, што аб гэтым можна прачытаць у медыа, таму, калі ласка, ёсць магчымасць звярнуцца да таго, што пішуць у СМІ, каб быць у курсе справы. Наступнае пытанне ад спадара Александра Кнаровича, калі ласка. Да, добрый день всем делегатам. Александр, насколько я понимаю, делегаты Кабанов и Петрухин являются представителями вашего блока. Сегодня с утра на их канале вышел замечательный видос, посвященный обсуждаемому вопросу, с моим лицом на портрете, с подписью «Распродажа» на обложке, «Распродажа плана Перамова» и такими
прямо скажем, кривыми намеками. У меня к вам вопрос. Есть ли какие-то доказательства того, что сейчас продаваемые вещи действительно закупались фондом Байпол, я подчеркну, фондом Байпол в 2022 году? Есть ли какие-то прямые доказательства? Если есть, я прошу их представить. Если нет, прошу зафиксировать, что на данный момент этих доказательств нет. Ответьте, пожалуйста, на этот вопрос. Дякую за питання. Значить, ви закранули питання, яке знаходиться поза межами Координаційної ради. Ёсць у нашай фракцыі ёсць Александр Кабанов, ёсць Пятрухін, безумоўна. Гэта блогеры, якія вядуць поза межамі фракцыі свой блог. Вось. Як яны яго вядуць, ну, прабачце, я тут за іх не магу адказваць. А калі вы задалі пытанне наконт 22 года, да, я таксама наконт года не магу адказаць, калі яны былі набыты на дадзены момант. І, ну, маё асабістае меркаванне, калі вам цікава даконт вас на аборцу, да, ну, я бы, напрыклад, там вас бы не размяшчаў, калі б гэта было пытанне, прымаў бы я. Ну, але гэта не мой блог і не справа Координаційної ради. Дякую. Дякую за адказ, нема больше питань. Дякую. Я бачила руку ад спадара Александра Кабанова, але бачила, што ўжо руку опусціў. Спадар Александр, ужо нема пытання? Нет, питания нема никакого к Александру. Ну, а я думаю, что Александру Кнаровичу я могу ответить особисто. Это не справа Координаційної ради. Дякую. Наступне питання у спадара Павла Марыеўскага, калі ласка. Ну, у меня больше не пытание, коллеги, у меня больше комментарий, потому что с Александром мы в одной комиссии, я являюсь у него заместителем комиссии по и региональной безпеке. И после того, как поступила сегодня эта новость, я посмотрел перечень тех товаров, которые там продаются. Я не утверждаю, что это Азаров продает, но как бы на его канале, на их канале Байпол они написали ответ по результатам сегодняшней вот этой информации. И где они указали, что они продают часть товара, часть средств, которые оказались не востребованы национальными батальонами белорусскими в Украине. Но я не знаю, как могут быть не востребованы израильские бандажи, которые очень эффективно останавливают кровь. Вот, Куст не даст соврать. Они востребованы всегда. Как могут быть не востребованы радиостанции, как могут быть бронекамизельки не востребованные. Я после этого связался сегодня со своими побратимами из как минимум 2 различных подразделов и примерно спросил у них: ребята, вам нужны рации, вам нужны бронекамизельки, вам нужны израильские бандажи? И все сказали: ну, конечно, привезешь, давай, конечно, никто не отказывается. Поэтому я этим спичем хотел подчеркнуть важность того вопроса, о котором сегодня говорит Саша Клочко, о том, что мы должны попросить и кабинет, и офис побыть такими третейскими судьями, что ли, в этом вопросе, и попросить уважаемого в узких кругах Александра Азарова все-таки не продавать эти товары, которые так нужны нашим белорусским добровольцам сегодня. Это то, кстати, с чем пришел Саша Клочко в Координационную раду, чтобы оказывать помощь белорусским добровольцам максимально эффективно. Эти средства сегодня нужны, поэтому я еще раз призываю всех чельцов Координационной рады поддержать это предложение, потому что действительно те вещи, которые сегодня висят на OLX в продаже от одной из белорусских структур, они нужны белорусским добровольцам. Дякую. Дякую вялікі. Анжеліка, мікрафон. Вибачаюся. Дякую, Павел. Бачу руку ще раз від спадара Олександра Кнаровича. Ці ще просто не поклали руку? Бачу реакцію. Пробачте, гэта памылка. Я поклаў руку, зараз зраблю. Добре, дякую. Може бути, у когось яшчэ ёсць каментары на гэты конт, пытанні? Я думаю, што гэтая дыскусія можа таксама працягвацца і ў нашых чатах, як адкрытых, так і закрытых. Таму, так, яшчэ бачу одну руку, калі ласка, пытанне ад спадарыні Аліны. Так, тут хутчэй не пытанне. Я
Улічваючы, што з'яўляюся сяброўкай аб'яднанага пераходнага кабінета, скажу, што мы таксама абмяркоўвалі гэтае пытанне, і з нашага боку ёсць гатоўнасць працаваць у гэтым накірунку. Я думаю, што больш дэталей у прыватных размовах мы з вами высветлім. І таксама Вадзім Кабанчук, прадстаўнік па нацыянальнай бяспецы, абароне, уздымаў гэтае пытанне сёння на паседжанні. Так што мы таксама за гэтым сочым, і я перакананая, што гэта наша супольная справа для нас усіх. І гэта справа нашай таксама рэпутацыі, не толькі фонда Азарова. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадарня Аліна, гэта насамрэч вельмі слушная заўвага. Канешне, все, што адбываецца такога кшталту, гэта наша адказнасць і наша агульная супольная справа. Дзякуй вялікі. Можа быць, у кагосьці ёсць яшчэ каментары, пытанні па гэтай тэме, альбо у кагосьці ёсць што дадаць. У нас яшчэ ёсць хвілін 10 для, скажем, адкрытага мікрафона. Можа, хтосьці хоча ўзняць нейкую праблему, пытанне, тэму, калі ласка. Не бачу рук. Тады я дзякую усім нашим выступоўцам. А бачу, яшчэ рука ёсць ад спадара Александра Кабанова. Калі ласка. Я просто хотел бы, чтобы все подумали над тем, что на днях, вот сегодня Белполз сделал пост о том, что представители белорусских предприятий собираются попутешествовать по Европе, посетить Польшу. Значит, я могу это все, просто информацию скинуть в Координационный совет, и я предлагаю обсудить в Координационном совете, скажем так, стоит ли нам делать какое-то обращение к польским властям о том, чтобы представители Лукашенко, я считаю представителями Лукашенко, ездили на различные выставки здесь, участвовали в различных мероприятиях. Вот, допустимо это или нет. Информацию я уже публикую в чате. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні па гэтым пытанні да спадара Александра? Бачу наступную руку ад спадарыні Александры. Так, дзякую. У мяне пытанне пра сайт. Я ведаю, што тут зараз ужо створана шмат камісій, але пакуль няма раздзела па камісіях на сайце. І, мабыць, пытанне, калі плануецца гэтую інфармацыю размясціць па камісіях, якія ўжо створаны. І таксама такая прапанова, што калі мы будзем спрацоўваць такія прафайлы па ўсім дэлегатам Координацыйнай рады, каб там таксама абавязкова пазначаць, у якіх камісіях дэлегат працуе. Дзякую, Александра. Другую частку пытання я не пачула, таму што нейкія памехі там гук не вельмі добры, але я так зразумела, што пытанне па асобнай старонцы на сайце па камісіях, так? Там прафайлы саміх камісій і тое, чым яны збіраюцца займацца. Зразумела. Калі ласка, ці ёсць у нас тут Іван Краўцоў, ці наш чалавек, які займаецца сайтам зараз, менавіта ці ён ужо вярнуўся з вакацыі, ці ён ужо можа займацца тым, чым ён займаўся, калі пачаў аднаўляць сайт, ці можам мы да яго ўжо зараз звярнуцца, таму што гэтае пытанне падымалася яшчэ і на мінулай нарадзе на агульным пасяджэнні, ці можам мы ставіць такую задачу, ці можа ўжо ідзе праца? Можем ставить в наличии волонтер. Ясно, дзякую вялікі. Тады прашу паставіць яму задачу сёння аб гэтым. Думаю, што ён валодае ўсёй інфармацыяй, калі яе няма, калі нечага будзе не хапаць з таго, што ўжо ёсць у сакратарыяце па дзейнасці камісіі, то можна будзе звяртацца, я думаю, што напрамую да кіраўнікоў камісіі, каб напаўняць гэтую старонку і больш грунтоўна яе напоўніць. Калі ласка, яшчэ одна рука ад спадара Павла Марыеўскага. Да, коллеги, я прошу прощения, там Татьяна Мартынова, она не может участвовать, она, к сожалению, только читает и пишет, у нее проблемы со связью. Она спрашивает у Александра Кабанова по поводу, есть ли список предприятий предполагаемых, которые планируют вот эти поездки по Европе. Дякую.
Ну, насколько я понимаю, окончательного списка еще нету, но у нас есть документ, который показывает, что торгово-промышленная палата польская приглашает, вернее, торгово-промышленную палату белорусскую приглашают принять участие, и они должны сформировать список предприятий белорусских, представителей белорусских предприятий, которые должны посетить выставки, которые будут в Польше и в Будапеште. Этот список еще формируется. Дякую. Ці ёсць яшчэ пытанні, якія мы можам абмеркаваць зараз падчас агульнага пасяджэння? Важныя тэмы. Не бачу рук. Таму я лічу, што сённяшні парадак дня на сёння у нас вычарпаны. Дзякую ўсім нашым выступоўцам, усім дэлегатам і дэлегаткам за ініцыятыву, актыўнасць, за удзел. Таксама дзякую нашым гледачам і жадаю ўсім паспяховага дня, паспяховага тыдня і добрага вечара. Жыве Беларусь! Жыве век! Живи вечно. Живи вечно.